Чуеш, пазаўчора, аж табе прызнацца сорам, паў вядра мо выпіў брагі. Хе, мабыць, ён з вялікай смагі. Свежаніну з маім рабілі ў клыпатай Амілі. Бач, а мне яшчэ не прызнаўся, што туды з тваім цягаўся. Сам наеўся там пячонкі, ні куска не ўзяў для жонкі. А яму я пакажу. Добра, добра палічу. Не чапай яго, нябога, што ты возьмеш ад п'янога? Фуй, а я й цвярозаму усыплю, дурь з яго чаропкі выб'ю. А калі ён агрызнецца, дык не будзеш знаць, дзе дзецца. Што? Яго баяцца буду? Ай, не смяшы, кабета, люду. Гэта твой не муж, а так завала. Лепш майго б ты не чапала. Мой работнік не гультай, гэта ведае ўвесь край. Не гультай, да дзевак ласы, быццам кот той да каўбасы, да любой спадніцы ліпне. Памаўчала, плебей, злыдня, лепш такі, чым твой няўмека. Каб ты так даждала веку, на сябе лепш паглядзела, уся высохла, схуднела, а ні стану, ані густу. Змоўкні, выдра ты, распуста, разам п'еш сівуху з мужам, потым кажаш, занядужу. А п'ю сваю, не пазычаю. Не, як п'ю, што ў хаце маю, а ў цябе і сала мала, і цыбулю ўжо купляла. Я купляла. Ах, ты жаба, прыйдзеш жа ка мне, нахаба, на цябе памыі вылью, абкачу па пяты гніллю. Эх, гнілі ў хаце тваёй многа. А я і не пушчу і да Ой, парога. а я гаварыць з табой не буду. Фу, з такой няўклюдай. Ты чаго крычыш? Маўчы. А я маўчу, ты не крычы. Ты А такая. я ты сякая. Свет такіх людзей не знае. Ой, свет носить таких не можа. Усё, пайду я, людцы. Божа, Божа.